Вітаю вас! Сёння нядзеля, 18 кастрычніка. У эфіры тэлеканала «Віцебск» выніковая праграма «7 дзён». Мы гаворым пра самыя заўважныя падзеі мінулай сямідзёнкі. У студыі Вольга Шмаргун. Дзень маці адзначылі на гэтым тыдні. У Віцебскім аблвыканкаме па традыцыі 14 кастрычніка ушанавалі жанчын, якія з'яўляюцца прыкладам самаадданага мацярынства, і ўручылі ім рэгіянальную прэмію імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Тусналобавай-Марчанкі. За некалькі гадоў існавання прэміі яе лаўрэатамі сталі амаль 400 жанчын. Сёлета да іх далучыліся яшчэ 25. Ордэнам маці ў Віцебскай вобласці ўзнагароджаны больш за 500 жанчын, якія нарадзілі і дастойна выхавалі 5 і больш дзяцей. И на этом тыдні яшчэ 6 матуль отрымали ордены. У меня 5 деток. Старшей девочке 18 исполнилось. Недавно я стала бабушкой 5 октября уже. Так что я пошла на статус повышения. Я вижу смысл в детях. Они главное, плюс их нужно воспитать так, чтобы они были ответственные, привить им патриотизм. И достойных людей нужно достойную смену вырастить. Когда человек один, одинок, это, наверное, самое печальное для меня было бы. Поэтому я счастлива, что вокруг меня много детей, и они наполняют мою жизнь. И, конечно же, это поддерживает меня не только и физически, и морально, дает мне силы, вдохновение какие-то. В общем, все самые положительные эмоции. У паўночным рэгіёне пражываюць 6600 шматдзетных сем'яў. 716 сем'яў прынялі на выхаванне дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. Напярэдадні свята наша здымачная група завітала да вялікай і дружнай сям'і Гарнак. З самай маладой матуляй, узнагароджанай ордэнам маці, пазнаёмілася Юлія Устінова. Урачысты момант працу жанчын-маці адзначаюць высокімі ўзнагародамі. Віцебскі аблвыканкам прысуджае рэгіянальную прэмію імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Тусналобавай-Марчанкі. Ёй удастойны 25 жанчын. Яшчэ 6 жанчын-маці, якія нарадзілі і выхавалі 5 і больш дзяцей, удастойны ордэна маці. Алені Гарнак 26. Яна самая маладая ў рэгіёне жанчына, якая удастойна ордэна маці. Вось такая сціплая, прыгожая матуля 2 хлопчыкаў і 3 дзяўчынак. Кто нас меньше всех ругает, кто нам пироги печет, кто нас в школу провожает и домой назад ведет. Віктор і Авеліна ўжо школьнікі, вучні 3 і 2 класа Бабінскай сярэдняй школы. Як і падабае старэйшаму сям'і, сур'ёзныя і адказныя. Веселые, добрые. Эвелина очень хорошая девочка, очень скромная, очень аккуратная. Ну, старательная девочка, все бы такие были. Ну, Витя немножко более шустрый, конечно, мальчик, своеобразный, с характером. Пакуль Витя з Авелінай асвойваюць школьную праграму, сярэднія сястрычкі-пагодкі Ксенія і Віолетта бавяць час у дзіцячым садку. Малодшы Стасік дома. Вечарам збіраюцца ўсе разам. Пакуль тата ў рэйсе, спраўляцца са шматлікімі справамі вялікага сямейства дапамагае бабуля. Яна сама маці 4 дзяцей і бабуля 9 унукаў. Знаю, что сильно трудно. В наше время еще труднее. Ну вот я помогаю. Что дети сейчас баловни и более такие требовательные. И с ними надо больше заниматься. Спрытны Витя, адказная Эвеліна, мамина помощница Віолетта, лідар Ксюша і маленькі Стасік. У маладой мамы Алены для кожнага знаходзіцца час і добрае слово. А вось суседкі Алены, таксама маладыя мамы, на такі подзвіг пакуль не готовы. Это, если честно, подвиг в наше время. 5 детей, это, для меня лично это много. Мой максимум это 2, поэтому молодцы. Лена молодец сама, детишки у нее все хорошие. Не каждый на это пойдет, я могу сказать, мы пока вторым решили, да, вот, но 5 это, конечно, слишком, наверное, на наше время немножко сейчас тяжеловато. Алена и Валеры са шматдзетных сем'яў не па чутках ведаюць пра цяжкасці, але ж яны іх не палохаюць, разам справяцца. Ну, мечтаем, чтобы у нас дети были умные, выучились хорошо, чтобы
не баловались, вот как у нас Виолетта любит баловаться, как бы вот учились хорошо. Ну, что будет, то будет, как бы. Но будем делать все, что в наших руках и силах, как бы воспитывать людьми, чтобы были. Вялікая сям'я Гарнак закладвае падмурак новага дома, дзе ў кожнага будзе свой пакой. Трохпакаёвую кватэру пабудавалі з дзяржаўнай падтрымкай. Зараз разлічваюць на свае сілы. Бацька працуе, зарабляе грошы. А пакуль і ў кватэры камфортна і утульна, бо тут пануюць любоў і ўзаемаразуменне. Юлія Устінова, Леонід Табола, Сергей Котаў. Навіны, Віцебскі раён. Сярод лаўрэатаў прэміі аблвыканкама імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Тусналобавай-Марчанкі Вольга Валіуліна, маці 6 дзяцей. Старэйшая дачка адзначыла паўналецце, а малодшай толькі споўнілася 8. У сям'і, дзе заўсёды гучыць музыка і дзіцячы смех, пабывала наш карэспандэнт Анастасія Навумова. Адзін за ўсіх і ўсе за аднаго – дэвіз сям'і Валіуліных. У іх вялікім доме заўсёды чутны дзіцячы смех. Бацькі Вольга і Александр выхоўваюць 6 дзяцей. Насця і Кірыл родныя, а Саша, Іра, Ўлада і Васіліна прыёмныя. Адважыцца на такі адказны крок бацькоў падштурхнула старэйшая дачка Настя. Когда была маленькая, хотела маленькую сестричку. Ну, с кем поиграть там есть. Но потом мама взяла мальчика и 2 девочек. Я была очень сильно рада. Мы с ними вместе играем и все вместе делаем. Когда мы сюда переехали, в этот дом, тут улица была пустая, детей никого не было, в принципе, как сейчас практически нету. Детям было одиноко после города. Но решили взять, чтобы было веселее. Все-таки дом большой. Вольгіны бацькі і яе муж таксама раслі ў шматдзетных сем'ях, таму Валіуліны марылі мець шмат дзяцей. Спачатку хацелі ўзяць 2, але высветлілася, што ў прытулку 3 сястрычкі і братик шукаюць сваю сям'ю. 5 гадоў таму яны знайшлі яе ў сям'і Валіуліных. Мне вообще кажется, что если бы каждая семья, которая, ну, скажем так, не в нищете живет, да, более-менее в достатке, если бы даже хотя бы по одному ребенку взяли, то это уже было бы и ребенку, во-первых, было бы осознанно, что он живет в семье. Прыёмныя дзеці ў сям'і Валіуліных знайшлі не толькі дом, яны сталі сям'ёй сапраўднай дружнай камандай. З'явілася і новая традыцыя – весці ілюстраваную кнігу жыцця. У ёй знаходзяцца фатаграфіі з самымі кранальнымі і важнымі момантамі жыцця. Вот первый наш праздник, День матери, первый раз, вот, то есть когда их только взяли и сразу вот потом День матери. И вот они меня поздравляли, то есть это был первый наш общий праздник. Вольга давно не падзяляе дзяцей на сваіх і чужых. За ўсімі аднолькавы догляд і ўвага. Заўсёды дапаможа з урокамі і дасць патрэбную параду. А ў адказ дзіцячая любоў. 10гадовая Васіліна – галоўная маміна памочніца, а 18гадовая Іра, якая ўжо жыве асобна, па выхадных заўсёды наведвае родны дом. Большая заслуга вот мамы, как бы вот она просто помогала, она уделяла нам большое количество времени, она постоянно с нами общалась, разговаривала, она пыталась как-то поступиться к нам, она все время находила нужные слова. Помогаю делать уборку по дому, помогаю ей готовить на кухне, вот. Ну, помогаю там с сестричкой Владой заниматься. Стаць у Дзень маці лаўрэатам прэміі імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Тусналобавай-Марчанкі для Вольгі Валіуліны прыемная нечаканасць, але яна не лічыць свой учынак нейкім подзвігам. Галоўнае, што ўсе яе дзеці ведаюць, што такое сапраўдная сям'я, і ў кожнага з іх цяпер ёсць матуля. Анастасія Навумова, Александр Прыстаўка, Навіны, Віцебскі раён. Дзень маці – свята блізкае сэрцу кожнага чалавека. Нішто ў жыцці не заменіць матчыну любоў, дабрыню, цярпенне і веру ў сваіх дзяцей. У Кастрычніцкім раёне Віцебска жанчын віншавалі ў 6-й сярэдняй школе. Яе выхаванцы запрасілі ў госці шматдзетных матуль, жанчын, якія выхоўваюць дзяцей-інвалідаў, і маці, чые дзеці загінулі, выконваючы свой інтэрнацыянальны доўг. Для іх правялі восеньскі кірмаш, самадзейны канцэрт і ўручылі шматлікія падарункі. Это мероприятие традиционно проходит в нашей школе. И, конечно же, вы сегодня на входе видели, что это и выставка рисунков, и выставка творческих работ. У нас сегодня проходит ярмарка, на которой представляют свою работу не только дети, но также их родители. И, конечно же, мамы, которые сегодня главные действующие лица на нашем празднике.
14 кастрычніка ў праваслаўных вернікаў пакровы Пресвятой Богородицы, адно з вялікіх хрысціянскіх святаў. Для Віцебскага свята-пакроўскага сабора гэта дата асаблівая. 25 гадоў таму, 14 кастрычніка 1990 года, у храме, помніку архітэктуры, які больш за паўстагоддзя стаяў разбураны, адбылася першая служба. Звычайна падчас гэтага свята людзі зранку ідуць у царкву, просяць у нябеснай заступніцы Дзевы Марыі абароны і дапамогі. Моляцца за здароўе сваіх родных і блізкіх. Свята Пакровы сімвалізуе сабой еднасць надзеі, веры і любові, асноўных хрысціянскіх дабрадзеяў. Прынята ў гэты дзень рабіць людзям дабро, дарыць радасць і частинку сваёй душы. Это радость, это все хорошее. Вот, Божья благодать. Сегодня великий праздник Покрова Пресвятой Богородицы, великая наша заступница. Мы просим всегда ее молитв, ее помощи за близких, за родных. И, конечно, кого еще не любить и почитать, как Божию Матерь, а в ее лице и всех наших матерей. Большое им здоровья, радости и, прежде всего, любви и надежды. Потому что, когда покров Божьей Матери развернут над нами, то никакие беды, никакие несчастья, никакие скорби и болезни не посетят нас. Прадпрыемствы Віцебскай вобласці з пачатку года зарабілі больш за 1 трыльён 200 мільярдаў рублёў чыстага прыбытку. Больш за 100 арганізацый, якія мелі страты на пачатак года, зараз працуюць прыбыткова. Сярод іх завод радыёдэталяў «Монолит», віцебскія дываны, холдынг «Марка», «Вітбуд Техмаш». Гэтага выніку прадпрыемствы дабіліся дзякуючы своечасовай мадэрнізацыі, выпуску інавацыйнай якаснай прадукцыі. Між тым, валавы рэгіянальны прадукт вобласці ніжэй за мінулагодні. Гэта звязана са складанай эканамічнай сітуацыяй у Расіі і Украіне, асноўных рынках збыту віцебскіх тавараў. У гэтых умовах першачарговай задачай віцебскі аблвыканкам лічыць павышэнне эфектыўнасці вытворчасці, шырокае выкарыстанне мясцовых сыравінных рэсурсаў і стварэнне прадпрыемстваў па іх перапрацоўцы. Аблвыканкам накіроўвае прадпрыемствы на мэтанакіраваную работу па нарошчванні экспарту і прыцягненні інвестыцый. Аграрыі вобласці робяць стаўку на азімыя культуры. На працягу апошніх 5 гадоў пад іх адводзяць палову ўсіх пасяўных плошчаў. Менавіта азімыя фарміруюць асноўную долю ўраджаю збожжавых. Сёлета валавы збор склаў 800 тысяч тонн збожжа супраць 570 тысяч тонн з яравога кліну. Азімыя трацікалі далі каля 44 цэнтнераў з гектара, у той час як яравая пшаніца не перавысіла 35 цэнтнераў на круг. Спецыялісты сцвярджаюць, што для атрымання высокай ураджайнасці збожжавых азімым культурам неабходна аддаваць перавагу. Сеяць патрэбна ў аптымальныя тэрміны з выкананнем тэхналогіі. Сёлета азімы клін па вобласці склаў 180 тысяч гектараў. Мы в этом текущем году немножко не выполнили план по озимам, но придется вот этот план компенсировать яровым клином. Возможно, где-то однолетними культурами, возможно, зернобобовое увеличение доли зернобобовых культур. Я не думаю, что яровые зерновые культуры как-то превысят озимые. Все-таки озимые культуры есть максимальный потенциал, который они могут получить в наших условиях Витебской области. Получить достойную урожайность и валовый сбор для всех форм хозяйства. В текущем году в связи с погодными условиями хорошими для посева, для качественной обработки почвы, научное заведение, в том числе Центр по земледелию Жодина, нам разрешил посеять до 1 октября. В принципе, все хозяйства успели, справились с этой заданием. Немножко не досели, как я говорил раньше, но это не важно. Главное, что вовремя, качественно и технологически посеяно все. 400 тысяч квадратных метраў. Такія планы па ўводу жылля ў Віцебскай вобласці на 2015 год. Большая доля будаўніцтва сканцэнтраваная ў раённых цэнтрах. Гэта тычыцца і глыбокага, які прырастае новымі мікрараёнамі. З 11 тысяч квадратных метраў запланаванага жылля ўжо ўведзена каля 7 тысяч. І больш паловы з іх прыпадае на прыватнае будаўніцтва. У мікрараёне Радужнае будуць пабудаваныя 169 сядзіб. Зараз тут падводзяць інжынерна-транспартныя камунікацыі да зямельных участкаў. Параллельно с гэтым вядуцца работы ў іншых мікрараёнах, дзе разместятся ўжо шматкватэрныя дамы. В 2016 году закончен будет строительство микрорайона Северная 1. По проекту необходимо там нам было построить 12 60-квартирных жилых домов, детский садик и торговый центр на 1000 квадратных метров. В том же районе уже имеется проект «Северная 2».
Там по этому проекту нам необходимо будет построить еще 8 6-квартирных жилых домов и среднюю школу. Будынак былога кінотеатра «Брыганціна» ў Віцебску трэці раз не змаглі прадаць з аўкцыёну. Упершыню ён быў выстаўлены на таргі яшчэ ў 2013 годзе. Затым пачатковы кошт зніжалі двойчы. Апошняя цана – 6 мільярдаў 700 мільёнаў рублёў. Тым не менш, аўкцыён не адбыўся. Жадаючых набыць аб'ект і ўзяць у арэнду зямельны участак плошчай амаль 2000 квадратных метраў не знайшлося. Сталічны інвестар цікавіўся прапановай, аднак заяўку да ўдзелу ў аўкцыёне так і не даслаў. Адна з умоў здзелкі – захавання профілю установы кіна-відэаабслугоўвання насельніцтва. А яшчэ будучы ўладальнік павінен кампенсаваць выдаткі на частковую мадэрнізацыю, якую некалькі гадоў таму прафінансаваў абласны бюджэт. Гэта яшчэ 2 мільярды 700 мільёнаў рублёў. Летась ішла размова пра тое, каб капітальна адрамантаваць будынак за бюджэтныя сродкі і толькі затым прадаваць. Аднак да справы так і не дайшло. Неиспользуемое здание кинотеатра «Брыганціна» начало продаваться в декабре 2013 года. Это был первый аукцион. Значит, начальная цена продажи предмета аукциона составляла 12 миллиардов. Следующий аукцион был в 2014 году в апреле. Это со снижением цены на 20%. Цена составляла 10 миллиардов, начальная цена предмета аукциона. И на сегодняшний момент, 8 октября, был аукцион, но он не состоялся, со снижением цены на 50%. Цена составляла 6 миллиардов, 6,7 миллиардов. Решается вопрос органом управления вместе со исполкомом по снижению цены, либо по выставлению повторно по этой же цене. Кінотеатр «Брыганціна» пабудавалі ў Віцебску ў 1988 годзе. Пэўны час ён быў вельмі папулярным у дзяцей і моладзі. Затым будынак некалькі гадоў здавалі ў арэнду, а апошнім часам ён не выкарыстоўваецца ўвогуле. Тым часам на праспекце будаўнікоў гандлёвых цэнтраў болей чым дастаткова, а вось сучаснага кінотэатра вялікаму спальнаму мікрараёну не дастае. Мадэрнізацыя тэкстыльнай галіны праз удасканаленне адукацыі і павышэнне яе якасці. У Беларусі рэалізуецца праект Еўрапейскага Саюза, накіраваны на развіццё цеснага супрацоўніцтва паміж вышэйшымі навучальнымі установамі і прамысловасцю. Яго вынікі абмяркоўвалі ўдзельнікі міжнароднай навукова-практычнай канферэнцыі, якая ладзілася на базе Віцебскага тэхналагічнага універсітэта. Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. Як забяспечыць высокую якасць тэкстыльнай прадукцыі пры адносна невысокай цане? Гэтая праблема сёння як ніколі актуальная ў свеце, у тым ліку і для Беларусі. Для паспяховага вырашэння гэтай задачы патрэбна павышаць якасць прафесійнай адукацыі. Іншага не дадзена, упэўнены прадстаўнікі міжнароднай навуковай суполкі. І рабіць гэта разам значна прасцей. Для достижения наилучшего результата, я думаю, было бы крайне важно унифицировать наши программы, обменяться опытом, чтобы мы все получили положительные результаты. Мадэрнізацыя тэкстыльнай галіны, якая праводзіцца зараз, дыктуе свае умовы перад навучальнымі установамі. Растуць патрабаванні да падрыхтоўкі кадраў, і сусветны вопыт вельмі карысны. Віцебскія спецыялісты заўважаюць, дзякуючы рэалізацыі праекта, накіраванага на збліжэнне ВНУ і прадпрыемства, удалося перагледзець сістэму ўзаемадзеяння навукі і вытворчасці. Приехавшие к нам специалисты из Испании, Греции, Португалии, Бельгии, Литвы высоко оценили результаты, которые получены нами в рамках этого проекта. И, конечно, проектом не закончится совершенствование системы образования. Мы получили знания, которыми будем пользоваться, передавать студентам и будем сами развивать новые методы обучения. Падчас навукова-практычнай канферэнцыі абмяркоўваліся новыя формы і метады ўдасканалення адукацыйнага працэсу. Яны могуць быць узяты на ўзбраенне і ў Беларусі. В рамках этого проекта я заметила, что многие преподаватели заинтересовались этими новыми инструментами в образовательном процессе, и многое уже было постигнуто и усвоено, и по прибытии сюда я вижу, что работа ведется в правильном направлении, у вас все получится. Замежныя госці азнаёміліся з вытворчасцю беларускага тэкстылю падчас наведвання прадпрыемства «Віцебскія дываны». Амаль кожныя паўгода тут абнаўляецца асартымент выпускаемай прадукцыі. Такое магчыма
магчыма дзякуючы новым ідэям і прапановам работнікаў. Дарэчы, больш паловы калектыву маладыя кадры, учарашнія выпускнікі ВНУ. І многім даводзіцца вельмі нялёгка ва ўмовах пастаяннай мадэрнізацыі прадпрыемства. Выпускники обладают больше теоретическими знаниями, а практики не достают. Тем более оборудование совершенствуется, создаются новые технологии, и не всегда наш преподавательский состав успевает следить за этим. Поэтому, конечно, хотелось бы видеть больше каких-то практических знаний. Істотную ролю ў навучанні маладых спецыялістаў бярэ на сябе прадпрыемства, а гэта дадатковыя затраты. Таму удасканаленне сістэмы вышэйшай адукацыі ў адпаведнасці з патрабаваннямі тэкстыльнай прамысловасці сёння выходзіць на першы план. І ўмацаванне супрацоўніцтва паміж ВНУ і прамысловасцю набывае асаблівае значэнне. Інна Кірыенкова, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Адукацыйны менеджмент стаў прыярытэтнай тэмай супрацоўніцтва Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Пятра Машэрава і Наўгародскага дзяржаўнага універсітэта. Каля 4 десяткаў студэнтаў і магістрантаў з расійскага рэгіёну прыехалі для абмену вопытам у Віцебскі універсітэт. Студенты посещают учебные занятия, проводятся мастер-классы, круглые столы, экскурсии, идет обмен, живой обмен мнениями и изучение специфики особенностей образовательного процесса в нашей республике, естественно, в нашем университете. Хотим сравнить образовательный менеджмент, какой он здесь. То есть мы вот только первый курс, то есть у нас будет как раз опыт такой интересный, потому что у нас некоторые ребята остаются на 2 недели как на стажировку, и то есть они уже более научно все изучат, и уже с нами поделятся своим опытом и расскажут, что здесь нового и что нет у нас. Это налаживание контакта с витебскими студентами, преподавателями, да, коллегами, получить какую-то новую информацию о городе. То есть я, если честно, полон ожиданий. Віцебскі дзяржаўны універсітэт супрацоўнічае з Наўгародскім амаль 10 гадоў. За гэты перыяд дзве ўстановы паспелі цесна папрацаваць над агульным праектам «Тэмпус», своеасаблівым працягам якога стала рэалізацыя праекта пад назвай «Павышэнне кваліфікацыі педагога-кіраўніка адукацыі». Завершыцца ён у лістападзе 2017 года. У Віцебскай вобласці не толькі вышэйшыя навучальныя установы супрацоўнічаюць з замежнымі калегамі. Вынікі трохгадовага адукацыйнага праекта трансгранічнага супрацоўніцтва «Земгаліноўка» абмяркоўваюць прадстаўнікі Даўгавпілскай школьнай управы і выкладчыкі з Віцебскага раёна. За гэты час за кошт еўрапейскага фінансавання ў сярэдняй школе аграгарадка «Ноўка» з'явіўся сучасны планетарый, абсталяваны мультымедыйнай тэхнікай. А ў школе латвійскага земгаля адкрыўся клас трактарнай справы. Падчас візіту латвійскія выкладчыкі наведалі Кіроўскую сярэднюю школу, дзе працуе салон-галерэя дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва «Арт-птушка Прыдзвіння». Сегодняшняя встреча посвящена у нас дополнительному образованию, развитию творчества, детское творчество. У нас очень большое внимание уделяется в районе детскому творчеству, и у нас есть друг другу чему поучиться. Сегодня мы хотим презентовать районный центр, выставочный зал декоративно-прикладного творчества, показать мастер-классы. Мы большое внимание уделяем развитию народных ремесел, сохранению народного наследия национального, ткачества, резьба по дереву, соломоплетения. У нас есть обмен детскими делегациями. В прошлом году делегация была байдарочника. У нас планируется и с нашей стороны в следующем году байдарочники будут. Были и танцевальные коллективы совместные. И они, когда расстаются, они плачут, а потом общаются в соцсетях. Они очень трогательные, эти встречи. Аб'яднаная дэлегацыя работнікаў сістэмы адукацыі Даўгавпілскага і Віцебскага рэгіёнаў сустрэнецца з кіраўніцтвам Міністэрства адукацыі Беларусі, каб абмеркаваць план далейшага супрацоўніцтва. У гарадку пачнуць выкладаць курсы кітайскай мовы. Першымі адважыліся сесці за парты 15 чалавек, вучні выпускных класаў і працуючая моладзь. А зам мовы паднябеснай будзе вучыць настаўнік дадатковай адукацыі пры мясцовым цэнтры дзяцей і моладзі. Дарэчы, гарадок не першы населены пункт у рэгіёне, дзе можна вывучаць кітайскую мову. З поспехам яе выкладаюць у абласным цэнтры і таксама ў Оршы.
Лёс дзіцячай паліклінікі нумар 1 па вуліцы Шрадера выклікае заклапочанасць у жыхароў абласнога цэнтра. Больш за 2 гады таму яе закрылі на рэканструкцыю. Прыём спецыялісты часова вядуць у розных медыцынскіх установах горада. Частка ўрачоў пераехала ў суседні корпус і дзеліць месца з кансультацыйным аддзяленнем. Завяршыць мадэрнізацыю і пашырыць плошчы паліклінікі абяцалі яшчэ ўлетку, але сезон прастуд пачынаецца, а справа не завершана. Наша здымачная група шукала адказ на пытанне «Чаму?». Пра рэканструкцыю дзіцячай паліклінікі нумар 1 мы расказвалі яшчэ ў снежні 2014-го, зноў-такі ў адказ на зварот жыхароў Віцебска, заклапочаных здароўем сваіх дзяцей. Тады сярод бацькоў распаўсюджваліся чуткі, быццам бы медыцынскую установу увогуле плануюць расфарміраваць. Перспектыва вазіць сваіх дзяцей у іншыя паліклінікі горада жыхароў суседніх раёнаў зусім не радавала. Ва ўпраўленні аховы здароўя патлумачылі, такіх планаў няма. Наадварот, пасля завяршэння мадэрнізацыі плошчы дзіцячай паліклінікі плануюць пашырыць. Справіць новоселье по старым адрасе збіраліся летом 2015-го. Аднак гэтага не здарылася, і ў нашай рэдакцыі зноў раздаліся звонки. Сама лаборатория находится на данный момент на Фрунзе. Если сдавать анализы, это хорошо, у кого есть автомобиль, а если нет машины, это приходится с маленьким ребенком ехать на Фрунзе, выстоять очередь там. Но хотелось бы, чтобы лабораторию нам вернули, наверное, в первую очередь. Физиокабинеты, чтобы были. В кабинетах, насколько я знаю, по 3 врача находятся. То есть смещается время приема. Если один доктор не успевает, то минут на 20, на 15 второй прием сдвигается просто-напросто. Тоже достаточно неудобно. Частка лабараторных даследаванняў, масажныя і фізіятэрапеўтычныя працэдуры маленькім пацыентам часова прыходзіцца рабіць у іншых паліклініках горада. Пры гэтым усе педыятры і асноўныя вузкія спецыялісты вядуць прыём па-ранейшаму. Колькасць кабінетаў, праўда, невялікая, месца малавата, і таму графікі прыёмаў прыйшлося скарэктаваць. Маладая маці Вольга Лепская, канешне, разумее, што ўсе нязручнасці часовыя, аднак вазіць свайго сына, якому няма яшчэ і 3 гадоў, па іншых паліклініках горада яна проста стамілася. Усе хвалюючыя пытанні Вольга задала галоўнаму ўрачу Віцебскай цэнтральнай дзіцячай паліклінікі. Жанчыны змаглі знайсці агульную мову. Дыялог атрымаўся канструктыўным. До конца года мы очень планируем завершить реконструкцию 3-этажного корпуса, перевести часть отделения стационара и расширить площади детской поликлиники номер 1 и консультативного отделения для улучшения доступности и качества оказания медицинской помощи детскому населению этого района. Большим бонусом для первой поликлиники является то, что одновременно можно сразу осуществить консультативный прием у специалистов областного звена, в частности эндокринолог, аллерголог, кардиолог. Тэрмін завяршэння рэканструкцыі змясціўся на паўгода, таму і плошчы дзіцячай паліклінікі пашырацца не раней. Часовыя цяжкасці забудуцца хутка, калі нязручнасцяў не будзе ні ў медыкаў, ні ў іх маленькіх пацыентаў. Вольга Шмаргун, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Массовая вакцинация супраць грыпу ідзе ў Віцебскай вобласці. Плануецца, што ад сезоннай хваробы такім чынам абароніць сябе каля 40% насельніцтва рэгіёну. Дарэчы, на сярэдзіну кастрычніка кожны 10-ы жыхар ужо прайшоў працэдуру вакцынацыі. Наш карэспандэнт Віктор Праліч адправіўся на прышчэпку. 7-месячны Матвей яшчэ не зусім разумее важнасць такой медыцынскай працэдуры. Абараніць сваё дзіця ад грыпа яго бацькі вырашылі яшчэ летам. У Віцебскую паліклініку маленькага пацыента привезли з расійскіх Вялікіх Луг. Еще есть старший внучок, поэтому и для него такой вариант мы считаем приемлемым. Потому что в нашей жизни очень много сейчас всяких и микробов, и бактерий, а деток надо защищать. У гэтым годзе супраць грыпу медыкі выкарыстоўваюць высокаэфектыўны прэпарат расійскай вытворчасці Грыпол Плюс. Гэтая вакцына ўводзіцца людзям, якія ўваходзяць у так званую групу рызыкі. Медыкі, работнікі сацыяльнай сферы, пажылыя, пад асаблівай увагай дзеці. Ежегодно все больше родителей дает согласие на вакцинацию детей против гриппа. В первую очередь подлежат вакцинации дети с 6 месяцев до 3 лет, дети с хроническими заболеваниями. И, конечно, параллельно мы предлагаем вакцинацию детям, которые посещают организованные коллективы, сады, школы, профтехучилища, институты. По статыстыке, у 90% прышчэпленых выпрацоўваецца імунітэт. Па-першае, гэтыя людзі хварэюць у 5 разоў радзей. Па-другое, прышчэпка дазваляе пазбегнуць ускладненню ад грыпу. Акрамя таго, як кажуць спецыялісты, сярод тых, хто зрабіў укол, выпадкі захворвання наогул адзінкавыя. Не стоит отказываться от прививок. Это мероприятие, которое является фактически моральным
моральным долгом каждого нашего жителя, каждого нашего гражданина, потому что высокие уровни привитости, и в результате мы получим коллективный иммунитет высокий, позволит даже защитить некоторую часть и другого населения, в том числе, которое не привито. Як паказвае практыка, працэдура імунізацыі дае эфект не толькі медыцынскі, але і эканамічны. Скарачаюцца выплаты па бальнічных лістках, а супрацоўнікі прадпрыемстваў і арганізацый не адсутнічаюць вымушана на працоўных месцах. Дарэчы, сёлета арганізавана больш за 200 выязных брыгад, якія правядуць на прадпрыемствах вобласці вакцынацыю супраць грыпу, пік якога, прагназуюць медыкі, прыйдзецца на канец лютага, пачатак сакавіка. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск. Яны актыўныя, спартыўныя і заўсёды маладыя. Інстытут залатога ўзросту адчыніў дзверы ў Наваполацку. Выкладчыкі і будучыя студэнты сустрэліся напярэдадні новага навучальнага года. У дзейнасці інстытута 4 напрамкі – адукацыйны, культурна-забаўляльны, маральна-духоўны і спартыўны. Жаданне вучыцца выказалі каля 100 чалавек. Усе яны, нягледзячы на свой узрост, хочуць пазнаваць новае, падтрымліваць сябе ў добрай фізічнай форме і займацца цікавым хобі. К этому проекту подключилось не только Управление по труду и социальной защите, и территориальный центр. Здесь будут задействованы и отделы дела культуры и по делам молодежи, отдел образования, потому что группы учебные для этого института, мы его так называем, будут практически действовать по всему городу. И в учреждениях спорта, и в учреждениях образования. Люди очень откликнулись. Інавацыйны праект працягнецца да 30 красавіка 2016 года. Усім студэнтам будуць уручаны дыпломы аб заканчэнні Інстытута залатога ўзросту. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск» звярнулася Лідія Акіф'ева. Па яе словах, дом, у якім яна пражыла некалькі дзесяткаў гадоў, збіраюцца знасіць. А жыллё, якое ёй прадастаўляюць узамен, горш за тое, у якім яе сям'я жыве зараз. Інна Кірыенкава разбіралася з кватэрным пытаннем. Жанчына ніяк не можа змірыцца з высяленнем, бо ўсё тут стваралі сваімі рукамі. Дом адрамантавалі, на дварэ лазню пабудавалі, ацяпленне зрабілі, падключыліся да гарадскіх цепласетак, ёсць свой сад і агарод. Все делали своими руками. Мои сыночки построили баню и снесли эти веранды. Хотя были пацанятки, чтобы в школу ходили. А теперь они хотят меня вместе с внучкой выкинуть. Чаму дом прызналі аварыйным, незразумела. Лідія Сямёнаўна запэўнівае, што абследаванне жыллёвых умоваў ніхто не праводзіў. Прынамсі, дакумента такое ёй ніхто не прадставіў. У кватэры ёсць усе зручнасці, чысціня і парадак. На яе плошчы ў 49 квадратных метраў прапісана яшчэ і унучка з мужам. У меня сейчас внучка вышла замуж. Она круглая сирота. Вышла замуж. Вот. Ожидают ребенка. И вот нам на 4 человека плюс 5-й человечек будет, дают двухкомнатную. Я отказалась, я говорю, дайте внучки, а я буду здесь своего века доживать. Згодна з рашэннем гарадскіх уладаў, адсяленне жыхароў і знос дома неабходна правесці не пазней 2015 года. І мясцовыя чыноўнікі з іскам аб высяленні сям'і Акіф'евай звярнуліся ў суд. Данная гражданка отказывается переселяться так, как хочет, чтобы ей предоставили 2 квартиры. Значит, решением Витебского горосполкома от 19 июня 2015 года номер 811 Акифьевой Лидии Семеновне на состав семьи 4 человека предоставлена 3-комнатная квартира номер 17 общей площадью 52,8 квадратных метров в доме номер 13 по улице 4 Тираспольской, от переселения в которую она тоже отказывается. А куды перасяляцца? Лідія Сямёнаўна са слязамі на вачах паказвае фотаздымкі прадстаўленай кватэры, якія зрабіла яе ўнучка. Была видна какая-то или канализация, ободранная, все, ничего не работает. Вот поддон, у которого нет ни воды, ничего. А у меня банька. Я через день топлю баньку. Жанчына сама хацела паглядзець на гэтую кватэру, аднак у домаўпраўленні ёй адмовіліся выдаць ключ. Сказалі, маўляў, там зараз вядуцца рамонтныя работы. Аднак нічога падобнага мы там не ўбачылі. У кватэру Лідія Сямёнаўна так і не трапіла. Дзверы ёй ніхто не адчыніў. Калі меркаваць па лесвічнай пляцоўцы і калідоры, то рамонту ў гэтым доме не было даўно. Ей предложили 2 варианта. Было предложено улица Билли, была предложена квартира
в Билево, и второй вариант по улице Тираспольской. В настоящее время иных квартир в горосполкоме не имеется. І жанчына ўсяляк імкнецца астаяць свой дом, які ўлады прызналі непрыдатным для пражывання. Яна ўпэўнена, што ў бліжэйшы час яго зносіць не будуць. Ды і будаваць на гэтым месцы, як высветлілася, пакуль нічога не збіраюцца. Слишком много вы хотите. Что я хочу? Я же не прошу хоромы. Чаму ж жанчыну высяляюць у горшыя умовы, дакладнага адказу мы так і не атрымалі. Інна Кірыенкова, Сергей Котаў, Навіны Віцебск. На гарачую лінію нашых навін звярнуліся яшчэ і жыхары мікрараёна Тарны абласнога цэнтра. Людзі паскардзіліся на дрэнную дарогу па вуліцах Даніленкі і Першая Прыбярэжная і на рух грамадскага транспарту. У пасёлак адправілася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Вільгельміне Пятроўне 81 год. Амаль усё жыццё жанчыны прайшло на вуліцы Даніленкі. Разам з мужам пабудавалі тут дом, гадавалі дзяцей. Шмат год Вільгельміна Пятроўна адпрацавала на пошце. Ёй вядома ўсе вуліцы закавулкі Тарнага. Пенсіянерка і ўявіць сабе не магла, што самы цяжкі шлях для яе будзе дарога ад дома да крамы. Ужо 10 год жыхары вуліцы Даніленкі просяць зрабіць рамонт дарогі. По дороге очень тяжело ходить. У нас многие с колодками ходят. Ну, тоже такие пожилые женщины. А что я вижу? Я же отработала, отдала все, свое здоровье и жизнь. А пройти никак. К магазину тяжеловато. У меня 7 внуков, и я очень боюсь, что они ко мне приезжают, хочет на велосипедах покататься и на своих там роликах, но нельзя. Нельзя, всюду ямы, горбылети, так и смотри, что ножку подвернут, сломают. Надо что-то делать. Жыхары вуліц Даніленкі і Першай Прыбярэжнай напісалі шмат скаргаў. Але ў адказах адны абяцанкі, ад якіх дарога лепш не становіцца. Людзі не раз спрабавалі рамантаваць дарогу сваімі сіламі, але ўсе іх намаганні становяцца марнымі пасля чарговага дажджу. Размытыя абяцанні мясцовых чыноўнікаў таксама не ўсяляюць надзею. Калі дарогу адрамантуюць, нікому невядома. В первую очередь принимаются во внимание те дороги, по которым у нас осуществляется движение пассажирских транспортных средств. Это в основном магистральные улицы. Будут обследоваться все улицы частного сектора, в том числе и улицы Даниленко. По результатам обследования будет составлен перечень для включения в проект плана. Жыхары вуліцы ў асноўным пажылыя людзі, якім у любы час можа спатрэбіцца медыцынская дапамога, але па гэтай дарозе хутка не праедзеш. Везде асфальт, везде асфальт. Куда ни посмотрите, посмотрите на это. Бедные. И все когда идут дожди, нас заливает. Да. У нас и в огород, везде, вообще нигде невозможно выйти. Паскардзіліся жыхары пасёлка на дрэнны рух грамадскага транспарту. На аўтобусе ехаць да цэнтра горада 20 хвілін, а выходзіць з дому трэба было на некалькі гадзін раней запланаванага, каб дакладна не спазніцца на працу і вучобу. І тут гарадскія службы паказалі, як яны могуць і павінны працаваць. Пакуль рэпартаж рыхтаваўся да эфіру, на праблемным прыпынку ўжо абнавіўся расклад. Проводили мониторинг после вашего звонка вчерашнего. С утра стояли диспетчеры, не диспетчеры, контролеры стояли, снимали на видео, как автобусы ходят, какова загрузка, сколько пассажиров на улице Тувальского садится. Ситуацию транспортного обслуживания жителей поселка Тарный мы будем держать на контроле. Значит, если будут от граждан конкретные какие-то пожелания и предложения, пожалуйста, пусть обращаются. Зараз праца гарадскога транспорту ў мікрараёне Тарны ажыццяўляецца па графіку. Засталося спадзявацца, што рамонт вуліц зробіць аператыўна, не чакаючы новых скаргаў. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Фінансавую піраміду на працягу 5 гадоў ствараў 32-гадовы жыхар Віцебска. Менеджер прыватнага прадпрыемства браў у прадпрымальнікаў Оршы і Віцебска грошы ў доўг, быццам бы для рэалізацыі паспяховага бізнес-праекта, і абяцаў пры гэтым высокі штомесячны працэнт. 20 чалавек захацелі лёгкіх грошай і давалі віцебскаму маўродзе ад 50 мільёнаў да 1,5 мільярдаў рублёў. Па інфармацыі следчых, вяртаць іх сваім крэдыторам мужчына не збіраўся. Працэнты па першых запазычанасцях плаціў з нядаўна ўзятых у доўг грошай. Вырасла амаль фінансавая піраміда. За 5 гадоў такіх небяспечных гульняў з чужымі грашыма зламыснік сабраў больш за 4,5 мільярды.
Следствием предъявлено обвинение по части 4 статьи 209 Уголовного кодекса Беларуси «Мошенничество, совершенное в особо крупном размере». С момента задержания по настоящее время обвиняемый содержится под стражей. В настоящее время следствие завершено. Уголовное дело передано прокурору для направления в суд. В ходе предварительного следствия были тщательно изучены причины и условия, которые способствовали совершению преступления. В связи с чем Следственный комитет настоятельно рекомендует гражданам тщательно изучать финансовые реальные возможности кредитополучателей и также не пренебрегать юридическим оформлением сделок с физическими лицами, так как со слов потерпевших обвиняемый вызывал у них доверие и производил впечатление надежного бизнес-партнера. Угнаць Порше Каен, каб покатать дитя. Такая шаленая идея пришла в голову 35-гадовому жыхару Витебска. Ранее судимый за хулиганство, не працуючы, ён у людным месцы перагарадзіў дарогу дарагой машине. Аўтамабілем кіравала 34-гадовая жанчына. Заблокаваць дзверы водитель не паспела. Зламыснік, пагражаючы расправай, вымусіў яе пакінуць салон. Сам сеў за руль і знік у невядомым кірунку. У Витебску быў уведзены план перахоп. Праз 2 гадзіны супрацоўнікі міліцыі выявілі аўтамабіль на паркоўцы каля аднаго з жылых дамоў, дзе, як высветлілася, і жыў злачынец. Цяпер ён затрыманы, дае прызнальнае паказанне. З яго слоў, ён планаваў пакінуць машыну сабе і катаць на ёй свайго сына. Он резким движением открыл дверь и в категорической форме, скажем так, сделав угрожающий вид, да, как бы он ей сказал покинуть автомашину. Руки при этом находились у него в карманах, но и девушка все исходящие от него угрозы воспринимала для себя реально. В настоящее время преступник задержан, водворен в изолятор временного содержания, проводятся дальнейшие оперативно-розыскные мероприятия и следственные действия по установлению причастности к совершению иных преступлений на территории города Витебской области. Праблемы дзіцячага баскетбола як люстэрка дарослага. Адкуль камандзе вышэйшай лігі Рубону чэрпаць кадры, калі іх не рыхтуюць у рэгіёнах? Вынікі першынства вобласці па міні-баскетболе, на жаль, пацвердзілі гэта. Наш спартыўны аглядальнік Сергей Мисурагин, які калісьці гуляў за баскетбольную зборную вобласці, пра недзіцячыя праблемы дзіцячага баскетбола. Да баскетбола ў Віцебскай вобласці адносіны асаблівыя. Рэгіён першым у краіне пачаў развіваць папулярную гульню. Адзіная мясцовая алімпійская чэмпіёнка па гульнявых відах спорту Таццяна Івінская Белашапка таксама прадстаўляе баскетбол. Выхаванцы нашых спартыўных школ выступаюць практычна ва ўсіх камандах вышэйшай лігі чэмпіянату Беларусі. Дабіцца такіх поспехаў можна, валодаючы моцнымі трэнерскімі кадрамі і развітай спартыўнай базай. Але сучасны стан спраў у баскетбольнай гаспадарцы аптымізму не выклікае. Прыклад таму турнір юных спортсменов. Дети – это всегда радость, это всегда счастье, это всегда непринужденная обстановка. Дети хотят играть. У нас тут проблема небольшая. Не приехала команда Орши, не приехала команда Полоцка, поэтому всего 3 команды выставляем. Недоезды команд, нет денег у людей. Трэнера спартыўнай дзіцячай юнацкай школы нумар 4 Віцебска Олега Морозова ведаюць ва ўсёй краіне. Зараз ён ужо трэніруе дзяцей сваіх былых выхаванцаў. Вопытны настаўнік наступным чынам каментируе ситуацию, якая зараз склалася у дзіцячым баскетболе. У нас тренеров не хватает в области вообще. Вот у нас, допустим, в спортшколе 2 тренера. Мы можем все возраста закрываем, а у нас всего 6 групп. Всего 6 групп. Поэтому в Полоцке, там, в Орше, там еще хуже положение. Почему такая ситуация сложилась, как считаете? Наверное, нет таких, которые хотят заниматься баскетболом с детьми. А тым часам на пляцоўцы яго падапечныя поўнасцю пераігрывалі сапернікаў з Віцебскага раёна. І гэта нягледзячы на тое, што ў камандзе выступае 6 новабранцаў, якія толькі першы год займаюцца ў секцыі. Але гэта не перашкодзіла юным гуліверам з першых трэніровак знайсці ўзаемаразуменне. В команде мы играем очень хорошо, даем каждому пасы и поиграть, чтобы они развивали свою моторику. При этом в игре в баскетбол надо главное не пихаться, иначе получишь фол или технический фол. Это очень плохо, потому что ты можешь ударить и себя, и другого покалечить. Шчырасць гэтых слоў запэўнівае ў тым, што хлапчукі хочуць займацца баскетболам, і гэта жаданне трэба падтрымліваць і развіваць. Толькі так можна захаваць славутыя баскетбольныя традыцыі і забяспечыць пераемнасць пакаленняў. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.
На велосипедах по перасеченной мясцовости у Витебску завершились чемпионаты першинство в области по велокроссе и маунтинбайку. Спаборніцтвы собрали 100 гоншчыкаў з 3 рэгіёнаў Прыдзінскага краю. У большасці дысцыплін перамогу святкавалі велакросмены абласнога цэнтра. Яны склалі касцяк зборнай, якая выступіць на чэмпіянаце краіны ў Гродні. Падрабязнасці ў Сергея Мисурагина. Летом гонки на асфальте, осенью по перасеченной мясцовости. Для велосипедистов это звычайная практика. На гэты раз спаборніцтвы велокросменаў проходили на трассе ў раёне Лучосы. Дистанция была максимально складанной. Высокие уздымы, затяжные спуски, заболоченные участки. Крутить педали приходится далёка не заўсёды. При необходимости спортсмен бяжыць побач з велосипедом, а калі трэба, нясе яго на сабе. Адным словом, арганізатары зрабілі ўсё магчымае, каб апошні старт сезона не стаў лёгкай прагулкай. Аднак яны не ў сілах на высокім узроўні развіваць олимпийский вид спорту. Занятки маунтинбайком покуль развиваются на аматорском уровне. Отсутствие велосипедов говорит о том, что все участвуют на своих велосипедах. Все дети, кто купил, кто родители, кто одолжил в магазине покататься, вот так вот. Кросс-кантри ці маунтинбайк тэхнічна адна з самых складаных і ціхаходных дысцыплін у параўнанні з астатнімі. Сярэдняя хуткасць гоншчыкаў каля 20 км ў гадзіну. Асноўныя патрабаванні да спартсменаў сіла і цягавітасць, але і тэхніка язды на горным велосипедзе іграе не апошнюю ролю. Пераможца спаборніцтва варшанец Уладзіслаў Полякоў выступаў пасля хваробы і тым не менш змог апярэдзіць моцных канкурентаў. Маунтинбайк совсем другая подготовка. В ней уже не схитришь, не посидишь нигде, не подэкономишься. Чисто за счет хода и подготовки. Лідер жаночай каманды Ганна Максимова спортсменка рознабаковая. Акрамя велосипеда яна займаецца трыатлоном. Вопыт, здабыты на міжнародных стартах, дапамагае перамагаць у складаных гонках. Разважаючы аб развіцці маунтинбайку ў краіне, дзяўчына адзначыла, у чым айчынныя спортсмены уступаюць замежным. Давно все уже хорошие профессиональные велосипедисты перешли уже на карбоновые байки, то есть облегченные колеса. У них уже велосипед, байк весит точно так же, как и шоссейный, например, килограмм 8, то есть 8-9. То есть, например, мой весит примерно килограмм 10-11. То есть это, тяжеловато, конечно. Если байк полегче, то, конечно, и легче едется в гору. Вынікі велакросу таксама сюрпрызаў не прынеслі. Перамогу святкавалі лідары зборнай Вадим Старыкович і Александра Смирнова. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Витебск. Хоккей, футбол, баскетбол, а таксама самба, грэка-рымская барацьба і таэквандо. Балельшчыкам Віцебскай вобласці на гэтым тыдні трэба будзе пастарацца, каб стаць сведкамі ўсіх спартыўных падзей, дзе выступаюць нашы атлеты. Турніры за межамі краіны і ўнутраныя рэспубліканскія старты абяцаюць шмат напружаных супрацьстаянняў і паядынкаў. Пра гэта раскажа мой калега Сергей Мисурагин. Вітаю цябе, Сергей. Прывітанне, Ольга. Чэмпіянат Беларусі па футболе блізіцца да свайго завяршэння. Упартая барацьба разгараецца як на верхніх паверхах турнірнай табліцы, так і ў яе падвале. А таму будзем балець за віцеблян, якія змагаюцца за прапіску ў вышэйшай лізе. Хоккейны клуб «Витебск» таксама ўбачыў святло ў канцы туннеля. Нашы землякі атрымалі першую перамогу ў розыгрышы і цяпер будуць імкнуцца развіць поспех. Не забудзем і аб прадстаўніках індывідуальных відаў спорту. Яны будуць выступаць за межамі Беларусі. У футбольным чэмпіянаце на наступным тыдні нашы каманды чакаюць паядынкі з фаварытамі розыгрышу. 25 кастрычніка падапечныя Сергея Ясінскага адправіцца ў Салігорск, дзе памерцца сіламі з мясцовым шахцёрам, а наваполацкі нафтан будзе трымаць экзамен у Барысаве супраць Батэ. Не трэба казаць, што фаварыты не намерены губляць ачкі, якія віцеблянам неабходныя, як глыток свежага паветра. А вось хакейным балельшчыкам выязджаць нікуды не трэба. 22 і 25 кастрычніка ў Віцебску і Наваполацку пройдуць чарговыя матчы чэмпіянату Беларусі. У чацвер каманда абласнога цэнтра згуляе з Магілёвым, а наваполацкі хімік-ска з Дынама ў 20. У суботу нашы землякі памяняюцца сапернікамі. Нагадаю, што ў папярэдніх сустрэчах з гэтымі апанентамі віцебляне пацярпелі паражэнне, і зараз у іх з'яўляецца добры шанс узяць рэванш. А зараз вернемся да прадстаўнікоў індывідуальных відаў спорту. З 19 па 21 кастрычніка ў Маскве пройдзе этап Кубка свету па самба. У саставе зборнай Беларусі выступіць навапалачанін Сергей Лісяк. Першынство Еўропы па таэквандо сярод юніёраў і юніёрак стартуе на наступным тыдні ў Латвіі. Там гонар Віцебшчыны будуць абараняць Глеб Красаўцаў і Крысціна Саўлук. А першынство Рэспублікі Беларусь па грэка-рымскай барацьбе сярод моладзі прыме Магілёў. І на гэтым, Ольга, на сёння ў мяне ўсё. Развітваюся з табой.
Дзякуй, Сергей. Таким будзе Віцебск спартыўны у наступныя 7 дзён. Одно з буйнейшых азёр Віцебскай вобласці, Лепельская, папоўнілася новымі насельнікамі. Сюды запусцілі больш за 5 тонн рыбы. Пры добрых умовах за год кожная прывабіць вагу да кілаграма. Партыю для зарыблення вырасцілі ў прыватнай гаспадарцы. З выбарам возера спецыялістам дапамаглі вызначыцца рыбаловы-аматары. Яно ўзначаліла рэйтынг папулярнасці ў сетцы інтэрнэт. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Вось так невялікімі партыямі рыбу загружаюць у спецыяльныя кантэйнеры. Тэмпература ў іх практычная як у возеры. На шалях шчука, карась і карп. Кожная рыба ад 100 до 600 грамм. І гэта аптымальная вага для зарыблення. Согласно новых введенных правил, вошедших в действие в 2014 году, все водоемы подлежат зарыблению. И водоемы фонда запаса в том числе обязаны зарыблять общество охотников и рыболов, потому как они собирают взносы со всех рыболовов. Больш за 5 тонн для зарыблення вырасцілі ў прыватнай гаспадарцы. Ўсё па новых тэхналогіях. За рыбы спецыялісты назіраюць кругласутачна, кормяць строго по раскладзе. Такія умовы падыходзяць нават для осятровых. В этом году мы получили стерлядь. И в этом году инкубировали мы и на территории нашего рыбхоза. И вот сейчас эта стерлядь находится на этих садках. А то, что было маточное поголовье, мы приобрели, завезли сюда и также находится сейчас на садковом комплексе. У мінулым годзе вадаёмы Віцебскага, Аршанскага і Лепельскага раёну выпусцілі больш за 5 тонн рыбы. Для невялікіх азёр дастатковая колькасць. Галоўная задача пры зарыбленні, кажуць спецыялісты, не парушыць баланс экасістэмы. На рыбалку ў райцэнтры прыязджаюць з усёй Беларусі, клюе на Лепельскім возеры і зімой, і летам. Мікалай Зайцаў дадому без улову пакуль не вяртаўся. На крючок траплялася самая розная рыба. Ну, однажды что-то клюнуло у меня вон в глубине там было 2 раза, чтобы леска, которая выдерживает 18,5 килограмм, ее обрезала как ножом. Что там хватило? Ну, это, наверное, толстолоба выпускали где-то года 3 назад. Вот, может, он и взял. Ловіць рыбу на Лепельскім возеры дазволяць хутчэй за ўсё толькі ў сярэдзіне лістапада. За гэты час яго новыя насельнікі паспеюць асвоіцца. Пры добрых умовах за год кожная рыба прыбавіць вагу да кілаграма. Віктор Праліш, Марина Романовская, Александр Петровецкі, навіны Лепель. Як ператварыць звычайны агарод у квітнеючую ў любую пару года сядзібу? Гэта ведаюць гаспадыні з вёскі Янавіча, што ў Віцебскім раёне. І сакрэтаў не хаваюць. Вось і нашаму карэспандэнту Вікторыі Целябковай далі майстар-клас. Шмат прыгажосці стварылі гаспадыні на сваіх участках. Кветнікі зяюць самымі рознымі колерамі, але не толькі яны упрыгожваюць сядзібы. У двары Галіны Івашкевіч пасяліліся бураціна, лебедзі і нават баба-яга. Казачны герой у гаспадыні стварае сваімі рукамі. Матэрыялы самыя розныя – камяні, дрэва і нават пластмасавыя бутэлькі. Прыцягнула да справы і родных. Занималась сама и сейчас увлекла невестку. Вот. И очень нравится внуку тоже заниматься этими поделками. И он начал делать сам уже. Участак Раисы Нямцовой таксама скарбонка розных ідэй. Галоўнае ўпрыгожанне – дрэва з бусламі, вырабленае сваімі рукамі. У нас буслы жили недалеко над колодищем. Вот мне захотелось память оставить. Ну что еще? Ну, тружусь. Люблю землю, люблю цвяты, люблю. Вольга Шчадрова таксама выкарыстоўвае розныя матэрыялы. Лічыць, што галоўнае іх прыгожа размаляваць. У яе нават ёсць спецыяльнае працоўнае месца з фарбамі, крэйдай і алоўкамі. І ў гэтым ёй дапамагае ўнук. Это мой 10-летний внучек раскрашивал бочки. У меня так не получается. Говорю, да я попробую на бочке. Не получается. Он же раз готовы. А вось Алена Михайлова выкарыстоўвае для ўпрыгожання свайго жылля імітанты з натуральных матэрыялаў, садавіны і гародніны, супніцы з гарбуза, вазы з кабачка і нават кветкі з буракоў і морквы. Ідэя гаспадыні не шукае, яны самі прыходзяць. Вообще я считаю, что натура творческая, и я решила попробовать, и у меня получилось. Из своих овощей делать прелесть. Прелесть я эту ищу нигде-либо. Она просто приходит сама в природе. Штогод на базе Янавіцкага дома культуры праходзіць конкурс на лепшую сядзібу. І кожны год арганізатары не перастаюць здзіўляцца працавітасці і энтузіязму удзельнікаў. Люди творческие, отдают свои все силы, талант свой, передают своим детям,
внукам, которые тоже уже начинают работать на подворьях. Пасля агляду журы выбрала пераможцаў у 3 номінацыях: лепшая сядзіба, лепшы дворык і квітнеючы дворык. Вікторыя Теляпкова, Сергей Котаў, навіны Віцебскі раён. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Глядзіце нас роўна праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Два грамма ртути, которые содержит градусник, могут отравить 6000 кубометров воздуха. Одна батарейка загрязняет тяжелыми металлами 20 квадратных метров земли. Это территория обитания 2 деревьев, 2 кротов, 1 ежика и нескольких тысяч дождевых червей. Они светят ярче, работают дольше и экономят электроэнергию. Но при расколе лампочки из ее колбы освобождается тяжелый металл – ртуть. Нельзя выбрасывать опасные отходы в мусорный контейнер. Это же так просто! Репетиторы, мудрецы, направляющие незрелые умы на путь истинный. Тысячи наук открыты нашему разуму благодаря проницательному слову учителя. Эти могущественные люди не боятся ничего, кроме налоговой. Но стоит ли? Позвоните своему налоговому инспектору и просто уведомите его о том, чем планируете заниматься. Он подскажет, как оформить письменное уведомление о деятельности и расскажет, как оплатить единый налог. Живите мудро, трудитесь честно. Ребенок – это чистый лист бумаги, и то, что мы на нем напишем, как с ним поступим, то и получим. Пошел вон. Отстань. Убирайся. Надоел. Я люблю тебя. Ты мой родной. Я помогу тебе. Нет насилию над детьми. Телефон доверия 8 0212 43 22 93.